На паліцах нашай бібліятэкі з'явілася цудоўная кніга Наталі Хмялеўскай «Дельфінчык Агу». Добрая і кранальная гісторыя перанясе чытачоў у дзіўны падводны свет ля казачнага вострава Барбадос, што знаходзіцца ў Карыбскім моры. Там жыве маленькі дельфінчык Агу і яго бацькі, матуля Кацярына і тата Данлі, павадыр статка дельфінаў. Разам з Агушай юныя чытачы адправяцца ў захапляльнае падарожжа па марскіх глыбінях, сустрэнуць новых сяброў і даведаюцца, як важна дапамагаць адзін аднаму. Казачная аповесць вучыць самаму галоўнаму – мужнасці, вернасці і беражліваму стаўленню да прыроды і нагадвае, што сапраўднае шчасце – гэта надзейныя сябры. Яркая, добрая і мудрая кніга «Дельфінчык Агу» Наталі Хмялеўскай спадабаецца як дзецям, так і дарослым. Казка чакае свайго чытача на паліцах нашай бібліятэкі.